Пакуль парыла над сцэнай тэатра оперы і балета, атрымала адукацыю журналіста, а пасля скончыла аспірантуру. Сумяшчала і працу, і любімы занятак. Але сумненняў не засталося. Будзе вялікай балерынай і стане выкладаць тым, хто хоча стаць вялікім. Пісала балетныя лібрэта і сцэнарыі тэлевізійных фільмаў. Ее всегда отличала очень такая и отличает жажда жизни. Ей всегда интересно, да, если она сделает что-то, такое большое в одном направлении, она сразу же берется за что-то другое. Я вспоминаю всегда те сценарии, опять-таки, тех же Капустников, которые она писала для общеуниверситетских мероприятий, и мы с радостью все это дело воплощали. У 33 гады стала доктарам мастацтвазнаўства, піша і друкуе артыкулы, а іх ужо пераваліла за 200. Усё жыццё прысвячала беларускаму харэаграфічнаму мастацтву і студэнтам. Каля 40 гадоў прафесор Чурко чытае лекцыі ва ўніверсітэце культуры і мастацтваў. Мне посчастливилось не только быть аспиранткой Юлии Михайловны и писать с ней кандидатскую диссертацию под ее руководством. Я поступила в университет, тогда еще в Минский институт культуры, в 1989 году, когда Юлия Михайловна возглавляла кафедру хореографии. И уже тогда это была совершенно легендарная личность. Піша былая балерына і прозу. Кнігі прысвячала лёсу людзей, якія звязалі жыццё са сцэнай і танцам. І толькі яны ведаюць, наколькі гэта складана. У 2003 годзе апублікавала першы празаічны твор, раман «Расставацца кахаючы». Пасля яшчэ каля 10. Она написала много романов, в которых, естественно, героями являются люди из балетного мира, то, что ей близко, то, что она знает. Юлия Михайловна поставила спектакль «Круговерть». И самое, наверное, интересное во всей этой истории, то, что он полностью был основан на мифологических историях, легендах. Калекцыя яе ўзнагарод і званняў шырокая. Гэта і дзяржаўная прэмія Рэспублікі Беларусь, і ганаровая грамата Вярхоўнага Савета Беларускай ССР, але самае галоўнае – любоў студэнтаў і калег.